У наш пераменлівы і нечаслівы час бывае вельмі цяжка спыніцца, азірнуцца навокал, каб зразумець, што побач з намі існуе зусім іншае жыццё. Я з задавальненнем запрашаю вас на нашу дыскусію пра прыгожае на тэлеканале «Беларусь 3». Зрабіць гэта не цяжка, трэба зайсці на мой блог, пакінуць там свае пытанні, падзяліцца разважаннямі, заўсёды памятаць, мы ствараем праграму разам.